2 снежня, у апошнюю суботу перед Адвентам у Глыбокім, больш за 200 маладых людзей сабраліся на музычную евангелізацыйную праграму Андрейкі. Разам са сваімі святарамі, законнымі сёстрамі і катэхетамі маладыя людзі прыбылі з вялікай часткі Віцебскай дыяцэзіі. Упершыню на глыбоцкія запусты завітаў музычны гурт «Небасхіл» з салезіянскай парафіі ў Серабранцы, што ў Мінску. Для такога ўжо традыцыйнага мерапрыемства ў 3-й раз гасцінна расчыніў свае дзверы гарадскі дом культуры. Мы сегодня славим Господа и дякуем за эту новую махчимость, которую Он нам подаровал, что мы уже 3-й год можем организовать вот эту евангелизационный музычный проект для молоді, якую запросили не только з нашего деканату, и так само з інших місцин Віцебської дієцезії, для того, щоб пережити ось цей радісний момент розпочаття Адвента, часу, який попереджує Боже народження. На самом пачатку арганізатор Андрэек, пробашч парафіі Святой Тройцы Глыбокім, ксёндз Мікалай Ціхановіч, шчыра прывітаў моладзь і запрасіў, каб усе свае здольнасці, энергію і энтузіязм аддалі на славу Божую і дзяліліся імі. Так як гэта сустрэча ў імя Господа, то яе распачалі з супольнай малітвы просьбы, каб усемагутны асвяціў сваёй прысутнасцю гэта месца і вечар, і каб напоўніў кожнага сапраўднай радасцю, каб змаглі перажыць гэты вечар на славу Божую, узаемную любоў і павагу. Мета нашей сустрэчы, конечно, не такая, как у сённяшнім сучасным свеце, дзе моладзь не зусім заінтэграваная, вось менавіта ў такім персанальным значэнні. Больш сядзяць у інтэрнэце, больш кантактуецца неяк праз сродкі інфармацыі. Хочам, каб моладзь была блізка сябе, каб яны перажывалі эту радасць разам, каб яны адчувалі ўзаемную ось такую блізасць і разумелі, што касцёл ён сёння малады, ён таксама патрабуе такога маладзёжнага духа, радаснага духа. Адна з удзельніц музычнай групы Вольга Красільшчыкава падзялілася, што ў Глыбокім яна з гуртом 3-й раз. Першыя 2 разы былі проста з канцэртамі. А калі запрасілі правесці святочную радасную праграму і канцэрт для моладзі, яны з радасцю загадзіліся. Адвент – это такое радостное чаканне нараджэння Христа. Таму я лічу, што моладзі, дзецям і ўвогуле і дарослым неабходна падрыхтаваць сваё сэрца да прыходжання Езуса. І такі момант ён сплачае моладзь. Бачу, што приехала шмат моя моладзі хорошая з Віцебскай дыяцэзіі. уваги. Конечно, мы не забываем, что наша сустрэча в імя Господа. Першы пункт праграмы «Творча-актыўную частку» праводзілі моладзевыя аніматары Вольга і Анастасія з Мінску, якія вучылі новым танцам і ладзілі цікавыя гульні і забавы. Хлопцы і дзяўчаты актыўна прымалі ўдзел і танчылі ўсе разам. Пасля гадзіны вясёлага правядзення часу усе накіраваліся ў канцэртную залу, дзе іх чакаў канцэрт гурта «Небасхіл». Знаёмыя хіты з пілігрымак, меладычныя і зусім новыя спевы хлопцаў і дзяўчат паднялі са сваіх глядацкіх месцаў. Шчырымі апладысментамі, спевамі разам з выступоўцамі да зрыву голасу, усмешкамі на тварах і танцамі каталіцкая моладзь славіла Хрыста і бавілася перад пачаткам новага літургічнага перыяду. Пасля выступлення кіраўнік гурта «Небасхіл» Ілля Матыяшкойц падзяліўся ўражаннем, што на канцэрце вельмі адчувалася радасць, бо моладзь хоча праслаўляць Бога і дзеліцца гэтым. У нас были такие случаи, есть люди, которые пришли к Богу именно после наших концертов. И это действительно тогда понимаешь, что ты делаешь это не зря. Еще у нас были случаи, когда после наших концертов люди женились, знакомились и женились. Затым удзельнікаў запустаў чакала дыскатэка з сучаснай музыкай і інтэграцыйнымі танцамі. Працяг вось гэтых розных праграм ці запустаў перад
вялікім гостам, ці Андрейкі перад адвентам, яны будуць мець свой працяг, таму што я бачу вось гэтыя плёны, моладзь ужо ведае, і яны загадзя ўжо пытаюцца, калі будуць Андрейкі, куды мы паедзем. Таму гэта ўжо не нам трэба казаць і запрашаць, яны ўжо самі ведаюць пра гэта і стараюцца удзельнічаць. Давайте вельмі шчыра падзякуем гурту «Небасхіл» за то, што вы зрабіліся. За то, што вы сваімі талентамі, спевам і глыбокай верай у сэрцы і вось этой радасцю дзеляцца таксама з моладзю нашай краіны. Спадзяёмся, што правядзенне Андрейк у глыбоцкім гарадскім доме культуры і надалей стане добрай традыцыяй. І гэтая установа яшчэ не раз будзе вітаць тут маладых людзей.